Пятро Глебка родны хлеб. Гарыць агонь, каля зямлянкі аб доме тужаць землякі, а маладыя партызанкі пякуць і сушаць праснакі. Навечна будь благаславёны, запрацаваны ў поце хлеб, не квашаны і не салёны, для важных спечаны патрэб. Ад пагарэлага парогу, як нашы скаргі пасланец, з табой на досвідку ў дарогу з атрада выйдзе хлапец. Пасля пяшком з-пад самай Гродні ісці ён будзе да Масквы. Не раз затоміцца, галодны, і прыйдзе, можа, ледзь жывы. Але з апошняе скарынкі, што ў кайстры змуліцца на дне, ён не адломіць ні крупінкі і да сустрэчы не кране. І толькі выйшаўшы з няволі, сябрамі сеўшы за сталом, успомніць хлеб, што на вуголлі пячэцца з кмінам і дымком. І так, як след па-беларуску, прынесці ў хату лепшы дар. Ён выме з кайстры на закуску скарынку чэрствую, сухар. Разломіць ён яе як трэба і скажа: покуль не пілі, закусім, хлопцы, родным хлебам з далёкай бацькаўскай зямлі. І, Божа мой, якім духмяным павее водарам яна, адразу кожны стане п'яны. Але не з горкага віна, ён будзе п'яны з успамінаў аб нашай роднай старане, аб той калысцы і краіне, дзе маці песціла мяне, дзе кожны вечар ля зямлянкі сумуюць нашы землякі, дзе маладыя партызанкі пякуць і сушаць праснакі.